Якімсь чынам невядома, з вар'яцкага шпіталя ці то дома, ды збегла раз няшчасная кабета, якая з малых год была паклонніцаю мод і розум страціла праз гэта. Было між іншым лета. Яна тут зараз цераз плот і скокнула ў гарод, ды завязаўшы неяк па-свойму хустку, давай тут прыбіраць старанна галаву. Лісцё ўтыкае морквы і капусту, і кроп, і іншую траву. Пасля па вуліцы прайшла, як быццам каралева, хоць грудзі голыя, цела ўсё свяціцца, аж сэрца гледзячы сціскаецца ад жалю. Аднак жа паабапал, справа, злева, за ёю бегла разявак моз 30, галёкалі і ржалі, і нават нейкія два франты, згубіўшы свой шляхетны сорам, таксама любаваліся ўборам, хвалілі, што пікантны. А колькі модніцам кабетам іх пахвала абыдзецца і грошай, і турбот, няшчасна не думалі аб гэтым назаўтра ўжо ва ўсіх паклонніц мод, якія пераймаць заўсёды рады. Дык не адзін заўважаны был распорак, а ззаду і спераду па 40. На галаве ж у іх не грады і нават не гарод, а проста цэлае шматполле. Бульбаннік тут развесіў голле. Там далей іншы караплот. На самай макаўцы ячмень пад вецярком сабе шумеў, а далей сырадэля. Так міла белым тварыкам глядзела. І роем навакол гулі двухногія чмялі. Якія ж выведу я тут маралі, каб на галовах не аралі, заводзячыся ва зварот шматполле. Ды не, браткі, зусім, я клапачуся не аб гэтым, і байку прысвячаю ўсім, хто слепа моці пакланіцца здолей, дзяўчаткам ды кабетам, а больш за ўсіх дык маладым паэтам.